Падаецца, што на беларускай пост-метал сцэне наспявае ціхае, але гарачае супрацьстаянне. Былыя удзельнікі Challenger Deep і не Black Ops Sweet, не дачакаўшыся іскры натхнення ў старых гуртах, запусцілі канкурэнтны праект Аксуар. У сэнсе не дачакаліся іскры натхнення. Магу сказаць упэўнена, ад той іскры я згарэў дашчэнту. Супергурт з еўрапейскімі амбіцыямі. Пара расхістаць нашае постметалічнае балота, і гэтыя абставіны цалкам могуць перарасці ў сапраўдную бітву рэлізаў. Да я не думаю даже, что какой-то битвы релизов будет, и не сказал бы, что это война, потому что мы не воюем. Мне, в принципе, просто абсолютно поебать, что делают ребята. Блядь, жестко, наверное. А чаму бы не? Можна ж вечна чвякаць у чатах крыўду на былых калег, хто ў каго ўкраў рыф, хто каму не даў раскрыцца, хто не вярнуў грошы за студыю, але нашмат цікавей біцца трэкамі. Я думаю, что многие бенды запускаются с какими-то достаточно большими амбициями и хотят там всем трусы порвать. Тым больш, што і Challenger Deep, і не Black Ops Sweet дагэтуль актыўныя, выпускаюць музыку і даюць канцэрты. Калі Аксуар пакажа ўзровень, пачнецца сапраўдны батл, а калі не, будзе прыгожы флоп, за якім таксама прыемна назіраць. У чэрвені Аксуар абяцаюцца выпусціць сінгл, мерч і акунуць нас у эстэтыкі духу Бігемот і Мешуга. Напиши ў каментарах, не занадто яны задралі планку? Не стесняемся этого, мы будем открыто это заявлять, что нам очень сильно нужен будет суппорт для того, чтобы развиться в то, что мы запланировали.